Правобраз міфічны, папараць кветкі не адзіная унікальнасць прыбужскага палесся. Лясны масіў заказніка насяляе шмат чырванакніжнікаў, зялёныя беласпіныя дзятлы і нават балотная чарапаха. Звычайна тут чарга турыстаў, якія жадаюць пазнаёміцца з такім прыродным багаццем заказніка. І хаця сёння за эпідэміяй каранавірусу турыстычнага потоку амаль няма, прыбужскае палессе ў чаканні гасцей. Тут створаны інфармацыйна-экалагічны цэнтр, адпраўная кропка для турыстаў і пляцоўка для самых розных адукацыйных праектаў. На базе цэнтра працуе хостел, оказывается, шэраг туристичных послуг. Наш этот центр работает в полном объеме, принимает здесь и гостей, туристов. Мы проводим здесь и обучающие семинары, проводим фестиваль «Тайны Прибужского полесья», который проводится ежегодно уже 11-й год. Сейчас, в прошлое воскресенье у нас были дети, семьи приезжали, наши белорусские, семейный отдых, они берут у нас велосипеды. У нас, я говорю, что и значительная часть нашей деятельности относится к туристической деятельности. Інтэр'ер будынка інфармацыйна-экалагічнага цэнтра заказніка адразу пагружае ў атмасферу дзікай прыроды. Яе тут, у вёсцы Ляплёўка, уже паспелі ацаніць вандроўнікі з розных краін. Што не дзіўна, пешыя прагулкі, водныя сплавы, прыгажосць прыроды прываблівае турыстаў з усіх куточкаў нашай планеты. Основной задачей этого заказника является, как говорится, сохранение природоохранных ресурсов. Но, кроме этого, заказник имеет свидетельство, дающее право заниматься туристической деятельностью. Имеет сертификат на работу в сфере оформления документов работы без виз. Работает на экспортом туристических услуг. Для примера, за прошлый год, 19-й, данное учреждение в доход государства принесло $19,5 тысяч США. Зараз у Прыбужскім палесе распрацаваны праект экасцежкі для людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Таму ў хуткім часе прыроднае багацце заказніка стане даступным для кожнага чалавека. Анастасія Цыкун, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».